Вітаю ўсіх на маім канале. Гэта ітогі за месяц травень, і сённяшні дзень і канец месяца выдался агулам такі пахмурны, таму здымае пры святле лямпы маёй жырандолі, таму магчыма тут будет трошки такі дзіўнае святло у кадры, але як ёсць уже. Агулам сам месяц мне выдался неблагім, бо было нават 5 выходных у мяне у сярэдзіне тыдня замест працоўных дзён, таму мне атрымалася зрабіць адзін фініш, адзін старт, які я пакажу відавочна асобна. А пакуль што я хачу пачаць з таго, што сказаць пра свае домікі, вялікую маю вышывку, бо я узгадала іх у мінулым відэо, але зусім забыла паказаць, таму можна буду зрабіць гэта ў гэтым відэо, бо за этот месяц таксама іх брала. І уставлю вам хіба што два здымка. Першы будзе больш такой ад середзіны і правая частка, так, якую я і планавала вышываць. А другі здымак будет это ад середзіны ў левую частку, якую у меня не было жадання вышываць, але ніць неяк так павяла, што трымалась, што я таксама вышываю. Магчыма, там не вельмі зразумела, дзе што вышыта, дзе не вышыта, бо канва нанесена адразу бо схема нанесена адразу на канву, але як ёсць. Так, падаецца, я ўмесціла цалкам гэту маю работу. Ну, прынамсі, у кадры быццам ўсё ўлязае. Так, таксама я ўключыла святло, бо трошачкі пахмурна на вуліцы, і не ведаю, калі выгне сохнецца сёння, ці калі яна будет увогуле. Таму будзем пры лямпе. Так, ну як можаце пабачыць, я агулам мне трэба было ісці на левы бок, так, але я ўсё ж такі пайшла направа, бо мне неяк так цягнула, што нават я выйшла амаль што да самага верху. Ну, прынамсі, да той часткі, дзе нармальна можна дацягвацца. Бо падумала ўжо, што калі домік гэты буду пачынаць, то толькі тады, калі перакручу ўжо саму канву. Таму больш-менш вызначыла себе вот эту частку. Агулам не давышывала, бо уж кінула. Але, как бачыце, тут агулам у меня вышывалась ось гэтыя кветочки. І асноўным-то адзін колер быў зялёны, таму трошачкі нудна было. І таксама давышывала вось гэты домік ружового колера. Тут, прынамсі, я некаторыя адзіночкі кідала, не вышывала, просто іншым колерам рабіла. Ну і трошачкі выправіла лініі, где тут было не скончана. Вось тут, памятаю, што зелёнае было, калі павінна было быць белым. Так. Таксама давышывала вось гэты домік цалкам, так, і зрабіла вось гэтую сцяну разам з вакном. Дах трэба было рабіць, але штосьці так мне нудна было, уже потом такія колеры ўжо будуць белыя, такія бежавыя, такія незаўважныя, амаль што не складаных нават адрозніць трошки. Мне хацелось. Плюс я дах же выправляю, бо у меня будет ён заканчивать вось тут, кап не был такі шырокі, бо мне падаецца занадта вялікая дзірка паміж сцяной тады будет і дахам, калі рабіць вот такім ён павінен, так. Таксама у меня заставалось трошки нідзе, там я павышывала вось гэты кветнікі, вось тут трошки зрабіла, вось тут пайшла, но зараз не вельмі бачна, бо няма зелёнага колера вышытого вакол них. Ну і вось тут на дахе рабілася, на дрэве, трошачкі на вось гэтых дрэвах рабілася. Но гэта ўжэ тых нітак, што мне заставалася. Так. На голову, мне падаецца, я не блага так просунулась. Трэба, калі буду считать, наступным разам уже буду відавочна, што рабіць либо левый бок, либо сярэдзіна, бо засталось трошки, каб пераматаць уже. Хаця мне не вельмі хочацца гэта рабіць, бо тут мікс вельмі вялікіх розных колераў і ніцей. Бачыце, бо тут дах менш ще зразумела, як рабіць, бо просто тут нейкім палосам будет адрознівацца. А вось тут кветнік усё ж такі, і плюс тут яшчэ сцірылася на канве схема, таму я вышываю по паперовой ўсё ж такі, але ўсё ж такі тут
знову шмат таких розных разбег крышыкаў будзе, таму не вельмі хочацца. Ну і дрэва, вось это дрэва я ўсё хацела спрабавала некалькі заходаў яго скончыць, але ўсё ніяк не дараблю, бо тут вельмі шмат раскіданых крышыкаў. Вось это ўжо прынамсі палягчэй будзе, бо тут нават здалёк бачна, вот што вось этих чырвонага колера, які па факту бежавый, ну, шмат будзе. І тут больш зразумела, што гэта гронкі нейкія. Так. І прынамсі тут падаецца яшчэ адзін нейкі домік павінен быць хавацца нейк, таму таксама магчыма вось гэтая частка гэта ў акно доміка. Ну, паглядзім, не знаю, калі наступны раз за яго сяду, таму скончым прынамсі з гэтым. Таксама ў гэтым месяцы я скончыла сваю кашулю. Магчыма, вы нават яе ўжо бачылі, бо я выставляла маленькае відэо шорцы з скончанай рэчаю, але уставлю асобную частку, дзе я больш падрабязна расказваю, як я дашыла яе, пра рукавы там будзе і пра каўнер сам. Так, пакуль што маленечкі итоги подведем. Итоги того, сколько меня потребовалось дённо, как это вышить, это у меня было, так, по моим дням, по моим записам, 76 дённо агулом вышло, але за 76 дённо расцягнулись у меня с месяца, нават не хочу схлусить, с лета у меня атрымліваецца эти 76 дён цягнуцца, там где-то полгода, нават больше. Амаль што год мне патрабілася, каб зрабіць кашулю. Хаця по самім працоўных дзён не так уж і шмат на самой справе. Так, по 3 дні у меня сыходзіла на тое, каб зрабіць каўнерыкі. Это еще за год того, что я зрабіла 3 каўнерыка. Таму так. І першы рукав я вышывала за 12 дзён, другі рукав у меня уже пайшоў за 9 дзён. І, ну, розніца адразу чутна, хочу вам сказаць, бо трэці каўнерык, які я ўжо рабіла, просто вельмі лёгка шыла, падумала, якая простая схема, што там рабіць, чаму я так долго першы каўнерык вышывала. Вельмі проста, зразумела. Тое самае у рукаве. Магчыма, гэта было звязана з тым, што я рабіла яго ўжо у поцягу, у цягніку другі каўнер, таму, ну, думаю, ўжо скончу, как бы не вяртацца да яго, да і рабіць у цягніку асабліва больш чаго няма, таму сидела, вышивала, уже прямо себе вытягивала все, что магчыма, просто каб скончыць. Так, і зноў-такі вышивка была уже лягчэй, схема мне больш зразумелая была. Мне падаецца, так это ва ўсіх рэчах ёсць. Калі першы раз ты робіш гэта складана, уже другі, трэці і 100-й раз то просто ляціць і не заўважаеш. І што па паліку. Я бачу, што ў мяне запісана был па палікам, другі палік я вышывала 7 дзён, а першы палік мне так раскідана па дням. І хіба што я нават не буду его не лічыла, таму што было звязана з тым, што вышывала адначасова і каўнерачак, і палік, і таксама разбіралася з тканіны, то есть там ее зафастрыковывала. Таму складана сказаць дакладна, сколькі часу мне сышло на першы палік. Адзінае памятаю, што на тое, как вышыць 1/3, не 1/4 дакладней, 1/4 першого паліка мне сышло 10-8 гадзін. На тое, каб шыць кашулю, мне сышло ўжо 15 дзён, але зноў-такі гэты час не вельмі дакладны, бо я не тое, каб дзень сидела сшывала. Гэта ўжо хутчэй было тое, што я пасля працы прыхажу і там гадзінку другую штосьці і зраблю. Таму 15 дзён это больш-менш прыкладна, бо зараз я разумею, што гэта можна было зрабіць нашмат лягчэй і хутчэй. Дакладней, не лягчэй, а хутчэй проста. Але калі робіш першы раз, то зразумела складаней, і справа еще ў тым, што я недастаткова падрыхтавала тканіну, недастаткова сябе па разметку зрабіла. Бо тады мне падавала, што гэта, не хотелось это рабіць па шчырасці, бо просто хотелось уже пачаць вышываць. Каб неяк рухацца, бо падрыхтоўваць тканіну даволі такі нудная. Моя кашулечка, я ее папёрла, папрасавала, в шафу поклала. Таму не карыстаюсь пакуль што, бо яшчэ не ўсё зрабіла, але хай лежыць. Адпачываюць, складак набіраюць.
Падаецца, у мінулы раз мы скончылі на тым, што я прышыла ластаўкі, так, ластаўкі. Вось этую частку. Зараз мы раскруцім як-небудзь. Вось эту ластаўку прышыла. Ну, прышыла агулам 2 ластаўкі, але пакажу на гэтым, без розніцы. І пайшла далей прышываць у сам рукав. Ну, відавочна, прышывала з унутранага боку сшывала. Але не ведаю, чым вельмі зразумела будуць паказваць. Ну, складывала, карацей, добрым бокам да аднаго бока і вось так прышывала. А потым проста прышыла яшчэ той край, які мне засталося неабработаны, так, каб ніці не вылазілі. Таму па выніку у мяне ўнутры выглядаюць вось такім чынам. Вось такім чынам. Тут 2 атрымліваюцца лініі, дзе я прышывала. Так. Да самого конца тканінкі я не даходзіла, бо трэба, каб калі застёгваеш гузічык, ну, каб не сцягвалася занадта на руцэ, бо потом непрыемна ўсё ж такі, разумееце, будзе, так. І потым пайшла прышываць каўнерчык. Прышывала, так, нет, спачатку я зрабіла машчэнне, тут машчэнне ў мяне ў 3 нітцы. Машчэнне зрабіла, сцягнула гэтыя ніці, потым прышывала вот сам каўнерчык. Прышывала я яго, так, прышывала яго спачатку звонкавай частцы, то бок паклала тварам да твара і прышыла гэту вось эту частку, потым вывернула і прышыла ўжо ўнутраную частку. Так, наколькі я памятаю, я адзін каўнерык прышывала такім чынам, што ішла з левого боку на правы бок, а другі, вот не знаю, про які кажу, а другі атрымала, што я прышывала ад середзіны, то есть пайшла ад середзіны ўправа і ад середзіны налева. Так. А нібыццам выглядаюць, ну, выглядаюць аднолькава, таму нават не скажу, дзе якія як прышывала, таму што не адрозніш. І, пэўна, я трошки неправільна ўсё ж такі пачала прышываць, бо калі прышыла, то у меня вось этой часткі на вуглах, атрымліваецца, вылезла уже частка тканінкі, там не было вышивкі, просто белая тканінка, вось таким вуголком вылезла. Напэўна, у меня няма ніякага відэо, не показывали, але, карацей, я вырашила было подрезать трошки тканинка, как был ровный край, и пришить уже. И так у меня уже было з усіх 4 боков на 2 рукавах. Але гулу нічого страшного, мне падаецца, я не згубила у шырыні каўнерцы нічога. На руку мне не ціснет, таму не прынцыпова. Просто я пачала не вельмі правільна пашываць каўнерак. Все. Каўнерцы. Далей я прышывала ўжо каўнерак, і тут я зрабіла ўжо трошки правільней. Бо перед тым, як прышываць яго самого, я склала добрым бокам да аднаго бока і прышыла вось эту кароткую частку, сшыла разам тут і тут. Потом вывернула тканінку, і мне атрымалася, што ўжо ёсць ось эти прыгожыя роўныя вугалкі, не трэба нічога мне падразаць, так? Ну, тут я таксама, ось так. Тут я таксама пачала з таго, што зрабіла машчэнне. Машчэнне таксама ў 3 ніці, але мне ўжо не так яно падабаецца, бо на каўнерцах оно нашмат болей сцягнута і прыкажэй выглядаюць. Тут складак паменьше, але агулам яны схаваюцца, бо пад каўнерыкамі іх не бачна, таму нічога страшнага. Ну і ў кашулі павінна быць, што спераду от складак болей, чым на спіне, таму тут нават бачна гэтай ніці. Ладно, не будзе пра гэта, потому што машэнне не самае, падаецца, пакутлівае, што было, бо сам каўнерачык я перапрышывала, распарывала некалькі разоў, бо ён у меня был занадта сцягнуты, і пры гэтым сцягнутым такім чынам, што на шыі ён, калі я яго зашпільваю на гузік, ён мне ціснет на шыю, каўнерачык, а сама пазуха не сходзіцца. Магчыма, нават у мяне ёсць відэо, я вам ставлю, можа, цяпер, можа, трошечки пазней, так. Што як я шыла? Ну, так сам такім чынам, як і каўнерцы, падаецца, я пачала тут, да, з левого боку на правую пайшла, то вывернула і пайшла вось тут уже таксама прышываць. І атрымалось так, што з таго, што прышывала з аднаго боку на другі ішла, тут у меня стварылася шмат складак, бо калі машчэнне рабіла, то я перацягнула ніцю і
атрымліваецца, тканіна зрабілась меньше, а меньше па даўжыні, чым сам каўнерак. І таму мне трэба было рабіць складкі, каб проста сутыкнуліся вось гэты бакі, не было пустых дзірак. Ну, адпаведна, гэта вынікам гэтага стала тое, што мне чыста на шыях гэты каўнерак. Таму вымушана была і распаўжваць каўнерак, перашываць, потым зразумела, што гэта так не пойдзе, я не атрымаецца так зрабіць, як я хацела, таму я распарывала нават, выцягвала ніць, якая ідзе ў самім машэнне, і рабіла ўжо дзве асобных ніці, то бок ад сярэдзіны на правы бок і ад сярэдзіны на левы бок, дзве ніці, якія проста сцякнула асобна. І потым ужо ад сярэдзіны зноў-такі прышывала, што па выніку апынулася самым правільным варыянтам, на які вельмі шмат часу мне сышло, каб гэта зразумець, бо каўнерак я расцягвала на самы апошні момант, бо проста я нават у галаве не магла сабе ўявіць, як трэба мне яго прышываць. Знайці вышыўка на самой справе нашмат лягчэй, чым прышыць каўнерак. А вот усю кашулю было лягчэй сшыць, чым прышыць этот каўнер проста. І нават цяпер гляджу, мне падаецца, можна было б лепей зрабіць, перашыць, але я уже не могу нічога распарваць. І падаецца, калі зноў распарваю, пачну шыць, это будет еще горш. Таму заставляю як ёсць і заставляю вось тое, што ў мяне вось эта частка, вось частка тканіны атрымалася не тое каб лішне, проста атрымліваецца хутчэй усяго я альбо перацягнула зноў-такі каўнерак, не перацягнула зноў-такі ніць машэння. Ось такая частка у мяне засталася каўнерака. Але агулам, калі я надзяваю яе на сябе, то не цісне ўжо так на шыі, і пазуха зноў-такі сыходзіцца, таму я агулам не знаю, як яна павінна сыходзіцца, таму што я і ніяк больш кашулі на сябе не прынала апроч гэтай, таму не магу сказаць, ці дастаткова пазуха ў мяне сыходзіцца, ці не, ці можна было б яшчэ больш зрабіць, каб яна запахвалася. Але як ёсць, хай будзе так, на то наступны буду рабіць правільным. І хіба што найвялікшую параду, якую магу даць, то гэта пазначаць сярэдзіну. Пазначаць сярэдзіну на ўсіх дэталях, і на паліку, і на рукаве, і на станіне, і на каўнерцах пазначаць сярэдзіну тканіны ва ўсіх дэталях, што выразаеце. Так будет нашмат прасцей на самой справе. Таксама у меня были невеличкие зусім покупочки, бо я купила з рук набор такі для вышивки. Магчыма, ён made in USA. Да, ён амерыканскі, нейкі Bowl Ties, ось такі бантик на дзверы. Ён тут з лісцікамі, падаецца, гэта лісцікі дуба, да, і жалуды. Я не памыляюсь, это так называется. Я брала яго дзеля самой схемы вышивкі, бо она такая гарызантальная, а гэта якраз тое, што мне трэба, бо я збіраю, я пакуль што проста збіраю такія падобныя вышивкі на будучыню. Тканінка тут ідзе у нас Аіда, яна ўжо абробленай краі, такая доўгая стужачка. Падаецца, гэта только одна стужачка і невялічкі кавалачак пасярэдзінкі, каб зрабіць вось тут закрутить бантик, короче, я не знаю, как правильно называется. Не знаю, что мне зрабіць этой тканінкай, бо гэта звычайная Аіда, не Цвайгард, не хтось, не кашель які-небудзь. Таму не уяўляю нават, што мне можна зрабіць з такой стужкой доўга. Бантик я не хочу рабіць, але на будучыню заставим, паглядзім, можа быць, спатрэбіцца ўсё ж такі, так? І таксама я заходила яшчэ у Second. Купила там некалькі тканінак, агулам это не тканінкі, а нейкія рэчы, але там нічого цікавого, просто было такого больш крэмавага колера нейкі рушнік доўгі, і магчыма гэта нават такая абрус, такі вузкі доўгі абрус на стол, і крэмавага колера, как сказала, і нейкі накоўдранік маленькі блакітнага колера. І тое, што хочу вам паказаць, яшчэ адзін накоўдранічак, дзіцячы ён, але он з такімі цудоўнымі кветачкамі, блакітнай, з цудоўнымі розовымі кветачкамі.
По матеріалам не складно сказати, бо це для відовища ніякого нема. Але мені ж мацала тканинку, мені подалося, що тканинка натуральна з додатком, магчыма, синтетики. Магчыма, каб вона больш трывала была, чи, може бути, додали у самі квіточки, вузорчики. Але основа, мне падаецца, бавовняная все ж таки. Так? Я хочу гэту тканинку выкарыстаць сабе на саян, бо, звычайна, традыцыйна саян робяцца з такой тканинки. Ну, разумела, хто у кого грошы было, у кого не было, то сам ткаў, у кого былі, маглі купіць нейкі машын. Але это было либо одного колеру нейкая тканинка, альбо щось такое больш у кветочки, не кветочки, а у кветку. Мне падавалася, што кветка, ну, нейка нудновата, не хацелася браць нічога такого. А один колер таксама, ну, не цікава мне здавалася. Таму вырашыла знайсці кампраміс, взяла по факту гэта один колер і по факту гэта кветка зноў-такі. Але яно ўжо выглядае больш цікавей, бо тут есть кветачки такія міленькія. Просто цудоўна, мне вельмі падабаецца, спадзяюся, на саян мне хопіць. Спадзяюся, што хопіць, бо па даўжыні яна больш мне не падаходзіць, і тканінкі, ну, а чого не влеза? Не такая ж вялікая дзяўчынка. Спадзяюся, хопіць мне гэтай тканінкі так. І перед тым, як я раскажу, якую работу я пачала рабіць, я хочу вас попросить поставить подобайку к этому видео и написать комментарий. Так, а теперь давайте перейдем до того, что я робить почала. Это фартушок. У меня фартух. Я его роблю протягом. Он у меня 50 на 50 сантиметров прикладная. Але справа в том, что я сидела, различивала на паперце себе, сколько мне треба адмерыць даўжыні, каб у меня улезла некалькі рапортов. І атрымалось, што па шырыні, калі я мерила сантиметров, то мне падалося, што 50 сантиметров мне дастаткова будет на шырыні фартуха, і ў 50 сантиметров у меня улезает нейкі 2 рапорта. Ну і даўжыню таксама больш-менш памерила па себе, просто прыклала сантиметр. Але калі я краіла гэту тканінку, выкрыла и поглядела на этот маленечкий кавалочек, и мне подалось, что это просто некая дзіцячая спадница просто. Боже, такий маленечкий кавалочек, что я нават не знаю, як могла так намірыць сама сабе. Магчыма, трэба было б адразу попросить кого-нибудь, кто мне нормально стал бы сбоку, мне померил мою даўжыню, якую мне необходимо. Але же як ёсць, тому что калі глядзець на больш такія традыцыйныя фартухі, то они відавочна такія доўгія, шырокія, он носит такий практичный характер. Але калі глядзець на фартухі уже на годов 60-х, 70-х, таких позднейших, то яны уже больше такие машинные. Там пришивается машинкой с тужечкой какие-нибудь, бисер, может быть, чи еще что-нибудь. И они такие больше короткие, и мне подается, все ж таки декоративный характер носит. Тому магчыма, все ж таки неблаго будет то, что я себе отмерила, бо снизу я хочу прошить еще коронки. И коронки будут эти сантиметров 6-7 у даўжыню, у вышыню. Таму, магчыма, яны выратуюць усё ж таки маю фартушок. Шырынёй, відавочна, нічога уже не зраблю, але нічога страшного. Будет такі больш вузкі фартух. Магчыма, не буду так моцна сцягваць яго зверху, каб ён захаваў сваю больш-менш шырыню. Але паглядзім, што атрымаецца. Зноў-такі першы блін сабаку, таму будзем рабіць як ёсць, а потым ужо вырашаць, якія памылкі я зрабіла. Так, і апошняе, што я гэты месяц пачала рабіць, гэта мой фартушок. Ну, расказваць, мне падаецца, асабліва няма чаго, бо фартух это просто адзін кавалак тканіны, да якога зверху прышыта стужачка, каб зацягваць яе на поясе, таму нават не ведаю, што можна яшчэ расказаць. Ну, робіцца ён, прынамсі, зноў-такі процікам, і вось этот узор уже зроблен амаль што на палову. Трошачкі засталося, пакуль што нічога не зразумела, нейкія палосы, не знаю. Я калі пачынаю процікам вышываць, мне ўсё падаецца, што я раблю адзін той же узор. А потым уже пасля, радка, может быть, калі дайшла прыкладна вось хіба што вось да гэтай частцы, так, калі пачала вымалёўвацца узорцам, то я ўжо зразумела, што мне гэта ўсё ж такі штосьці новае раблю, так.
І середина у мене ось тут. Бачите, тут уже почала повторювати те саме, що ось тут знизу з треугольничком, то ось тут зверху. Так? По факту ён павінен быць да паловы еще зробіцца, гэта будет под таким ромбом, і вось это таксама уже ромб, але паболей памерам. Тут таких, напэўна, літара X, ось тут таксама такі X будзе. І ўсё. Вышынёю такой не вельмі вялічкай. Першапачаткова я нават думала, ці не зрабіць мне яшчэ які-небудзь дэкаратыўны шоўчык, але пэўна, так гляджу і даецца нухат, то да гэтага узору ўжо няма нічога дадаць. Он цалкам ідэальна выглядае без усяго. Так, булавачкамі я люблю калоць сабе пальцы, калі вышываю, але ну нічога. Так, пэўна, нават знізу я цяпер гляджу, нават знізу нічога не дадаць, калі буду падварачваць, тут застанецца зусім мала месца. Ну, хай будзе так. Сціпленькі фартушок, зато у мяне паясок там каля 7, па 14, падаецца, пампонаў у мяне на тым паяску, таму лепей папрасцей зрабіць фартушок. Ну, і калі гэта апошняе, што я рабіла ў гэтым месяцы, то хіба што мне трэба развітвацца з вамі. Месяц гэты выдался, ну, думаю, добры на фінішы, добры на старты. Я агулам задаволена. Па шчырасці, я думала, што закончу гэты фартух у гэты месяц, але неяк так было стомлена ўжо трошкі ад вышывкі ў канцы месяца, што нічога не цягнула мяне рабіць, хаця быў час павышываць. Ну, пабачым, буду ў наступным месяцы, таму пабачымся ў месяцы чэрвеня.